Вітаю ўсіх! Зараз будзе наступны занятак карацэечкі. Далучайцеся. У мяне сёння такія ёсць акуляры. Гэта маё каханне, моя любоў да вас. І зараз мы будзем распачынаць наш занятак. Што ж, сёння я знаходжуся таксама у сваёй хаце, дома. Засталася дома. Але ўсё ж такі, все роўна будзе у нас занятак, будзем спрабаваць. Сёння я падрыхтавала для вас шмат чаго цікавага. Я спадзяюся, што ўсё сёння пройдзе добра, без непаладак, і вы будзеце далучацца да нас, да нашага прамога эфіру. Сёння я буду размаўляць з вамі на беларускай мове. Калі што, вы можаце мне таксама адказваць таксама на беларускай мове, альбо прапанаваць нейкія цікавыя словы, якія я павінна буду ўжываць, беларускамоўныя менавіта. Таму пішыце, усіх буду рада бачыць і ўсім буду рада адказаць. Сёння я падрыхтавалася, і занятак наш будзе па рубриках. Так вось, першая рубрика пра такое не зусім музычнае. Зараз вось такая актуальная тэма, гэта вось такія вось маскі. Вось я такую маску зрабіла сама, таму што недзе набыць, з 2 кавалачкаў тканінкі. Вось каму гэта будзе цікава, можете написать, я вам выкрайку. Пришлю. Ось она такая на 2 резиночках, и ей можно вот так вот одевать, да и все будет у вас добра. Але, ну, конечно, это не такі сродак аховы, якой бы хотелося, але все ж таки, что есть. Ну, ось такое з кветочками, з сапраўднай беларускай тканіны з лёну. Вось такая вось масочка. Ёсць у нас. Таму рабіце такія масачкі таксама. Вось таксама у мяне ёсць такі антисептык, які таксама рабіла сама, але ён не 70%, ён зроблены проста з 40% спіртам, але ён таксама дапамагае. Вось заклікаю вас свае гаджеты ім абрабатваць таксама. Гэта вас можа засцерагчы ад вірусаў. Я думаю, што гэта дапаможа нам. І, канешне, заставайцеся дома і не забывайце спяваць, таму што песня дапамагае. І наступная рубрика, з якой мы распачнем наш занятак. Сёння я не буду вас грузіць такімі складанымі практыкаваннямі. Мы проста падышам, таму што дыхальная гімнастыка, яна дапамагае таксама і нашаму здароўю, нашаму апарату, які мы выкарыстоўваем пры спевах. Ён таксама робіць прафілактыку захворванняў верхніх дыхательных пуцёў. Таму мы сёння з вамі будзем дышаць. Зараз вы можете ўстаць. Я не буду ўставаць, таму што мяне будзе не бачна, а вы можете ўстаць. Каб у нас атрымалася гэта разам, мы пацягнем рукі наверх і будзем удыхаць. Моцна-моцна праз усе нашы лёгкія. І будзем яго выдыхаць. І з гэтым будзем выбрасваць всё паветра з нашага носа, з нашых грудзёў. І яшчэ. Потягнемся высоко-высоко и сбросим усё. Потягнемся. И яшчэ. Добра. И яшчэ один разок. Добра. Як вы сабе адчуваеце? Все ли вас добра? У вас можа, калі гэта практыкаванне паўтараць шмат разоў, у вас можа закружыцца галава. Вы ведаеце, што мы робім в асноўным на занятках. Мы масіруем нашы вось вісочкі. Зараз мы гэта зробім. А зараз мы ускладнім гэта практыкаванне
і зробім насосы. Будзем таксама качаць паветра, таксама будзем рабіць гэта стоячы, але і нахінацца ўніз. Я буду рабіць гэта седзячы, а вы рабіце гэта стоячы. Вось працуе наш насос. Як ён працуе? Рукі ў нас у стороны. Пры гэтым не забываем, што працуе наша дыафрагма. Мы гаварылі, што яна раздзяляе нашу грудную частку. Так, і зараз мы паспрабуем толькі дыафрагмай папрацаваць. А зараз з нашым насосам, з нашымі рукамі. А зараз уніз. А пасля гэтага практыкавання вам павінна дыхаць ужо лягчэй і адчуваць вы сабе таксама будзеце добра. Але гэта не толькі для нашага адчування, але для таго, каб падрыхтаваць наш галасавы апарат да спеваў. І вось наступнае, да чаго мы перайдзем, гэта, канешне, і ёсць нашыя спевы. Гэта будзе наша наступная рубрика, якую на сённяшні момант я назвала распевайка, распевка. Давайте зараз праспевем такі невялічкі кавалачак песні. Яблынь моя, яблынь кудравая. Яблынь моя, но у нас натиск, ён змяняецца. Яблынь моя кудравая. Давайте проговорим разом. Яблынь моя кудравая. Многие из вас, хто займаецца ўжо доўгі час, гэтую папеўку ведаюць. Давайте зараз запамінаць па ходу яе, але ўжо з нотамі, з мелодыяй. Яблынь моя. І зараз тут патрэбна зрабіць нам актыўны такі выдых паветра. Яблынь моя. Галоўнае, гэта наша усмешка. Яблынь моя. І ўсё паветра ў нас выходзіць. Яблынь моя. Яблынь моя кудравая. Яблынь моя кудравая. Тут у нас будзе такая закручаная мелодыя з хроматизмамі. Што такое хроматизмы? Гэта такія прыгожыя мелодыі, якія складваюцца з гэтых чорных клавіш, якія ў нас ёсць на нашым фартэпіяна. А зараз паспрабуем гэта праспяваць. Вот гэта мелодыя. А зараз не хутка, за словамі. Яблынь моя. Давайте зараз разом гэты хроматизм мы праспяваем. Яблынь моя. Пры гэтым мы не забываем пра нашу усмешку, і наш кончик язычка, ён упіраецца ў ніжнія зубы. Яблынь моя. Пры гэтым наша усмешка не павінна ніяк круціцца. Нашы вугалочкі нашых вуснаў, яны павінны глядзець наверх. Вось так. Гэта тое, што выкарыстоўваюць усе сучасныя артысты, не толькі спевакі, але і акцёры,
Гэта усмешка. Заўсёды ў артыста усмешка. Таму давайте з гэтай усмешкай яшчэ раз. Яблынь моя, яблынь моя. Да, і канцовачка. Канцовачка. Яна таксама з такім народным хвосцікам. Што значыць гэты хвосцік? Ён такое, мы з вами на занятках таксама гаворылі, распеў. Адна літара ці адзін слог і 2 або 3 ноты або больш. Вось гэта называецца распеў. Дык вось у гэтай нашай распевачкі пра яблынь вось такі таксама ёсць распеў. І напрыканцы фразы мы выкідваем усё дыханне. Так? Яблынь моя кудравая, я. Давайте заспеваем толькі гэты хвосцік. У нас літара я. Я. Паспрабуйце яе прагаварыць без спеваў. Давайте разом. Я. Как будто бы нібы адштурхнуцца ад яе. Я. І з дыханнем гэта зрабіць. Я. А зараз з нашай мелодыі. Я. І на ім нібы пакачацца, нібы на арэлях. Я. Зараз з маёй рукой яна будзе вам дапамагаць. Яблынь моя кудравая. Ну як, атрымалася? Ці вам складана? Пішыце, і мы будзем разбіраць гэта яшчэ, каб у вас все атрымалася, таму што папеўка ў нас гэта прыгожая і незвычайная. Давайте зараз успамінаць, што было ў нас у самым пачатку. А было у нас так. Яблынь моя кудравая. Так? Я і ўсе канцы. Яблынь моя. Мы выдыхаем паветра. Яблынь моя. Я. Пры гэтым нашы вусны робяць усмешку. Я. І потым я у второй фразе у нас уже с хвостиком. Я. Вось мне зараз гэта добра рабіць, таму што я бачу сабе у экран телефона. Што можете зрабіць вы? Вы можете ўзяць зеркало і паглядзець, як вашы вусны складаюцца вось гэтую усмешку. Вось гэты такі завугольнік. Можете паглядзець гэта вось у зеркале, і у вас тады будзе кантроль над вашым галасавым апаратам. Гэта вельмі карыснае такое практыкаванне, таму што яно нам наглядна паказвае, што трэба рабіць з нашым роцікам. Таму што не ўсіх атрымліваецца спяваць прыгожа. Гэта датычыцца і артыстаў прафесіянальных, у якіх можа таксама роцік работаць неправільна. Таму сачыце за гэтым, за сваёй смешкай. Ярику прывітанне. І ўсім, хто далучыўся, дзякуй за гэтыя сэрцы, якія вы прысылаеце. Яны ляцяць сюды і зноў адлятаюць да вас. Давайте нашу папевачку яшчэ раз звяжам, все звяжам. Аня, прывітанне. Яблынь моя, яблынь моя кудравая. Ну як, атрымалася ў вас? Ці яшчэ патрэбна паўтарыць? Яблынь моя, яблынь моя кудравая. Давайте яшчэ раз заспяваем, апошні раз і прыгожа. У правільнай пеўчым становішчы, да? Пазіцыя па-руску, певческая пазіцыя.
Падрыхтаваліся, пры гэтым не забываем пра нашу дыафрагму. Што гэта такое? Не забываем. Можна пакласці ручку таксама і пракантраляваць. Так робяць усе тыя, хто вучыцца спяваць прафесійна, таму што без дыхання няма правільнага спеву. Давайте. Падрыхтаваліся і... Яблынь моя, яблынь моя кудровая. Добра. Паўтарыць гэтае практыкаванне вы зможаце, таму што копію гэтага эфіру я буду дадаваць наш YouTube канал. Яго знайсці можна, напісаўшы лацінскімі літарамі арацэечка. Як гэта пішацца, можна паглядзець у профілі нашага інстаграма. Увесці гэтыя літары ў YouTube. І таксама ў нашым профілі ёсць актыўная спасылка. На мой погляд, яна актыўная, дзе можна перайсці на гэты канал і усе паўторы нашых заняткаў можна праглядзець і пазаймацца самастойна ўжо ведаючы гэты матэрыял і павучыць. Вось Лена ў нас сочыць за эфірам са сваім братікам. Можна павучыць брата, паспрабаваць. Гэта вельмі цікава і гэта вельмі палезна для нашага з вамі здароўя, таму што мы, калі спяваем, мы многа дышым і лепш у нас працуе вся наша сістэма дыхальная. Таму гэта вельмі добра. Менавіта зараз. Ну, а мы з вами, у мяне быў некалькі другі план, але зараз я думаю, што вы трошачкі стаміліся, і каб трошкі нам з вами паразважаць і адпачыць, я падрыхтавала для вас запіс гэтай песні, як яе спяваюць носьбіты фальклору. Хто гэта такія носьбіты, насіцелі фальклора? Гэта бабулі і дзядулі, якіх ужо няшмат. Яны жывуць у вёсках, і яны ведаюць вось гэты старажытныя беларускія песні. Некаторыя з іх мы з вамі спяваем, але ўжо ў сучаснай інтэрпрэтацыі, так? Мы рыхтуем іх для сцэны, для выканання на сцэне. А вось такія істокі гэтых песень ведаюць вот гэтыя бабулі. Іх ужо няшмат, таму што яны ўжо вельмі сталы, ім ужо по 90 год. Давайте зараз з вами паслухаем песню «Яблынь моя». Яна падрыхтавана. Вось гэта песня, яна запісана. Яе з'ездзілі. Што значыць запісана? Паехалі ў экспедыцыю такую вандроўку, паездку, да вось гэтых бабуль, знайшлі іх, так? І паехалі да іх у госці. І вось гэтай бабулі, яны ўжо ведалі, што да іх прыедуць такія, як мы з вамі. Яны заспявалі гэтую песню «Яблынь моя». Так яе запісалі. Ну, раней не было мабільных тэлефонаў, дыктафонаў, і записывали на спецыяльныя такія устройствы, бабінныя магнітафоны. Зараз усё стала лягчэй ужо, але вось такі стары запіс гэтай песні у мяне ёсць. Зараз мы з вами яго паслухаем. Но я вас прашу не смяяцца, таму што гэта будзе незвычайна вашым вушам, але паслухаць і папытацца нешта зразумець, як спявалі вось гэтай бабулі і чаму яны спявалі менавіта так. Вось гэтыя старажытныя беларускія песні. Наша з вами такое вось нацыянальнае багацце. Яблонь моя, яблонь моя кудрявая, доколь тебе в саде стоять, стою лето ветровое.
такі варыянт гэтай песні. От яны спяваюць голасна і задзейнічаюць усю нашу грудны рэгістр. Яблынь моя. Так? Вельмі моцна, гучна яны спяваюць. Вось такі вашу капілачку, такія веды, што такія спевы ёсць. Не толькі ёсць папулярныя песні, якія мы слухаем кожны дзень, але ёсць і вось такія нацыянальныя песні, якія засталіся у вось такіх запісах, якія можна паслухаць і азнаёміцца. І гэта вельмі цікава. А мы зараз паговорым аб тым, як гэтай песні жывуць у сённяшні час. Ёсць такія людзі, музыканты, музыкі, якім гэтай песні падабаюцца, але яны хочуць перадаць гэтай песні сучаснаму слухачу. Яны дадаюць у гэтую песню аранжыроўку. Што такое аранжыроўка? Аранжыроўка — гэта даданне музычнага матэрыялу, акампанемент. Вось калі мы спяваем, ды падыгрываем на інструменце нейкім. Гэта могуць быць і барабаны, і гітары, і акардэёны, і цымбалы, і ўсё, што захочацца. І ёсць у нас у Беларусі вельмі цікавы гурт, які займаецца такой справай. Гэты гурт называецца «Троіца», і лідар яго Іван Керчук. Вы можете пачытаць пра гэта ў інтэрнэце і паглядзець яго канцэрты, таму што вы займаецеся у гуртку беларускамоўным, у беларускай песні, і вам будзе вельмі цікава, таму што ён працуе ў стылі фолк-фьюжн. Фолк — гэта народны стыль, народная песня, а фьюжн — гэта даданне ў народную песню нетрадыцыйных інструментаў, напрыклад, такіх як афрыканскі барабан ці нейкія незвычайныя духавыя, можа, інструменты, ці, можа, якія-то перкусіённыя. Вось, калі вам будзе цікава, то вы зможаце паглядзець у інтэрнэце, як выступае гэты чалавек, Іван Керчук, і вельмі цікава выконвае вось гэтай беларускія песні. Мне гэта вельмі падабаецца, таму я прапаную вам паслухаць гэтую песню «Яблынь моя» у выкананні вось гэтага выканаўца Івана Керчука. «Яблынь моя». Паслухайце, ён таксама будзе спяваць у незвычайнай манеры. Вам таксама можа паказацца гэта вельмі смешным, але гэта такая цікавая манера, і яна таксама вельмі гучная. І каб такое выконваць, трэба добра валодаць вакальнай тэхнікай, чаму мы з вамі і вучымся. Паслухаем невялічкі кавалачак. Яблонь моя, яблонь моя кудровая, ай да пультами в саде стоять. А зараз вось дадаюцца гэтыя інструменты. Тут гэта перкусійныя інструменты. Барабаны Яблонь моя, і другія. яблонь моя кудровая, А таксама бабочкі. Перкусіі гэта могуць быць і тарэлкі, яны медныя таксама, здаюць такія цікавыя гукі. Вось мы з вамі азнаёміліся, каму больш цікава, пішыце каментарыі, і я вам скіну спасылачкі на выступы гэтага гурта, а калі у нас закончыцца эпідэмія, калі ўсё будзе добра, можа, калісьці мы з вамі сходзім на гэты канцэрт і далучымся да гэтай вельмі цікавай атмасфернай музыкі. А у нас наступная рубрика. Сёння я для вас падрыхтавала вельмі такую складаную скарагаворачку. Па-беларуску мы будзем называць яе хуткамоўка.
Про вераб'я. Давайте паглядзім. Зараз я паспрабую вывесці яе на экран. І давайте паглядзім, што з гэтага атрымаецца, таму што я буду рабіць гэта першы раз. Нехта пытаўся, дзе я? Я ў сябе дома. Я жыву недалёка ад гімназіі. І ў нас дома, у нас у хаце ёсць такая невялічкая студыя. Мы тут записываем песні. Вы ведаеце, што я спяваю ў гурце Варацеі. Вось за гэтым месцам працуе мой муж. Ён піша музыку. Вось тут мы записываем нашы песні. У нас ёсць спецыяльнае абсталяванне, абарудаванне для гэтага. І тут мы вось працуем і таксама ствараем цікавую музыку. Ну што ж, давайте паспрабуем. Зараз будзе невялічкая замінка, і мы перайдзем да экрану і паглядзім, як вы будзеце бачыць тэкст гэтай хуткамоўкі. Давайте паспрабуем. Пішыце, ці добра вам гэта бачна ўсё. Я пастараюся наладзіць, каб было ўсё ли добра вам бачна. Пішыце. Словы такія. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку. Падабраў стручок гароху і арэхаў грэцкіх троху. А сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Вось такая вось хуткамоўка. Давайте сёння паспрабуем яе прачытаць не так уж хутка, таму што слоў у нас тут дастаткова многа, і мы будзем тут нашу букаўку, нашу літарку R будзем адтачваць. А вось на гэтым экране, я думаю, будзе бачна значна лепей. Давайте паспрабуем. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку. Падабраў стручок гарохаў і арэхаў грэцкіх троху, а ў сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Давайте зараз зробім гэта яшчэ больш актыўна і трошечки хутчэй. Я яе сама зараз не ведаю дакладна добра, таму што некалькі гадзінаў таму сама з ёй азнаёмілася толькі. Давайте спрабаваць разам. Хуткамоўка наша. 3, 4. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку. Падабраў стручок гароху і арэхаў грэцкіх троху, а ў сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. А зараз яшчэ хутчэй. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку. Падабраў стручок гароху і арэхаў грэцкіх троху, а ў сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Добра. Крыху, так, крыху гэта чуть-чуть, так. Давайте разберем, что в перекладе это значит. Зранку. Утром, да, верабей на рынку, рынок это зразумела. Продавачки скраў разынку. Что такое разынка? Разынка это изюм, изюминка, так? Запомните гэта, запомните. Падабраў стручок гароху, тут усё зразумела, і арэхаў грэцкіх троху. Троху, да, чуть-чуть. А ў сяброўцы на страху, страха гэта нешта наконт крышы, так? Курагі прынёс крыху. Троху і крыху гэта менавіта адно і тое ж. Чуть-чуть, крышечку, так. У сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Давайте паспрабуем яшчэ разок і трошечкі хутчэй.
Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку, падабраў стручок гароху і арэхаў грэцкіх троху, а ў сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Добра. І яшчэ разок. Давайте разам. Зранку верабей на рынку у прадавачкі скраў разынку, падабраў стручок гароху і арэхаў грэцкіх троху, а ў сяброўцы на страху курагі прынёс крыху. Калі ў вас атрымалася, пішыце ў каментарыях, тому што я вас не бачу, а вы мяне бачыце словы. Гэты запіс будзе у нас на ютубе. Паўтаруся, можна будзе паспрабаваць яшчэ. І хто хоча, я магу выслаць словы гэтай хуткамоўкі да вас. Вы можете патрэніравацца, таму што гэта не толькі для спеваў нам дапаможа, але і для таго, каб красіва гаварыць, прыгожа гаварыць у нашым жыцці і яшчэ і на беларускай мове. Зараз будзе невялічкая заміначка, і я зноў вярнуся да вас сваім тварам. Усім зноў прывітанне. Што ж, на гэтым будзе у нас далей рубрика, яшчэ адна рубрика, якую сёння падрыхтавала да вас. Гэта рубрика тэма, альбо сёння мы назовем яе музычныя інструменты. Частку з іх я вам ужо показала, і зараз покажу яшчэ. Нам яшчэ дазваляе час, таму што эфір наш можа працягвацца 1 гадзіну, 1 час. І сёння ў мяне будзе не шмат, але вельмі цікавыя інструменты. Можа, некаторыя вы ўжо знаёміліся, а можа, яшчэ і не. І першы інструмент — гэта вось такая вось лясная дудачка. Яна вельмі цікавая, з цікавым нізкім гучаннем, яна майстравая. Што такое значыць майстравая? Таму што я рабіў майстар. Яна нідзе не пакупалася, яе рабіў сам майстар. Вось так, з дрэва, з ёлкі. Вось ён тут памеціў, што гэта з ёлкі. Вось такі вось значок. І тут ёсць ігравыя адтуліны, і можна граць. Паслухайце, як яна гучыць, лясная гэтая дудачка. Вось такая лясная. Што яшчэ ў нас сёння ёсць? Каб вы адпачылі, я вам яшчэ раскажу. Вось такая вось трубка. Яна жалезная. Жалезная трубка. Але гэта не проста такая нікаму не патрэбная жалезная трубка. Гэты інструмент называецца калюка. Калюка. На ім таксама ёсць ігравая адтуліна. Вось яна тут, а тут выходзіць гук. І калі вось сюда пальчыкам націскаць, тады змяняецца вышыня нашага гука. Паслухайце, як гэта адбываецца. Вось такая калюка. Яшчэ у другіх культурах калюка — гэта больш руская назва. Яшчэ ёсць свірель, названне свірель, назва. Яна вось падобна да спеваў птушак. Менавіта верабейчыкаў, вераб'ёв па-руску, так? Яшчэ адзін цікавы інструмент сёння дайшоў да нас.
у госці на наш занятак. Гэта беларуская акарына. Але акарына гэта назва пайшла ад італьянскага. І яна падобная на галаву гуся. І мае таксама ігравыя адтуліны, і на іх можна выканаць мелодыі у адной актаве. Хто ведае, што такое адна актава, гэта ад ноткі до да ноткі до. Паслухайце. Акарына, яна вельмі падобная на чалавечы голас. І гаворыць так, што калі іграе акарына, тады можна недзе сабе прадставіць, што гэта чалавечы голас, чалавечы спеў. Вось італьянскія акарыны, яны больш прафесійныя, у іх шмат ігравых адтулін, і на іх граюць такія сур'ёзныя творы, як, напрыклад, Бах ці Бетховен. Калі вы не ведаеце, хто такі Бах і Бетховен, я таксама вам прышлю спасылкі. Гэта кампазітары, класікі, якія пісалі класічную музыку. Дык вось у Італіі іграюць менавіта такія сур'ёзныя творы. У Беларусі акарына прадстаўлена больш такой лёгкай, такім лёгкім інструментам. І зараз я вам сыграю на ім. Добра, што мы сёння з вами сабрались, таму што на акарыне я не іграла ўжо даўно, і вось сёння я для вас заіграла. Добра, гэта вельмі добра. І цікава іграць на акарыне, і я вам скажу, што акарына гэта быў першы інструмент, на якім я навучылася граць, ён вельмі лёгкі, і асвоіць яго можа кожны, нават той, хто не валодае музычнай граматы ніякай, і можа зайграць на акарыне. Сёння яшчэ ў нас у нашай імправізаванай музычнай арцаічнай студыі такі цікавы інструмент. Ён называецца ў народзе шум даждзя. Чаму? Таму што вы зараз самі зразумееце, чаму. Пераварочваць яго патрэбна марудна, каб больш было дажджу. Ён робіцца з такой тростниковой трубкі, і вот тут затыкаюцца дырачкі, а там внутрі такія шарики ці нейкая крупа, што создае вось гэты гук. Вось такі. Калі нашыя вось гэтыя палачкі дажджу, яны больш длінныя, таму і гук дажджу у нас больш працяглы. Але я спадзяюся, што сёння дажджу не будзе, і будзе ўсё добра, і вызываць дождж мы не будзем. Вось такі цікавы інструмент. Калі мы з вами сустрэнемся, я прынесу яго на занятак, і мы паспрабуем яго, можа, выкарыстаць у нашай песні «Унда», напрыклад, ці нейкай другой. І яшчэ адзін інструмент, які сёння ў нас у гасцях. Мы часта выкарыстоўвалі яго ў мінулым годзе на занятках. Пабачце. У гэтым годзе амаль на заняткі ён до нас не прыходзіў, але вось сёння такі час. Гэта афрыканскі барабан джэмбе. Ён унутры таксама пусты. Тут нацягнута скура. І вось такімі вяровачкамі ён звязаны. І дзякуючы гэтаму настраиваецца гэты інструмент. На ім іграць вельмі проста, ён зажимаецца паміж ног, каб вось гэтая адтулінка не закрывалася. Таму калі яе закрыць, звук будзе глухім. Паміж ног затыкаецца ён і
напужаць нашых суседзяў. Каб вам было больш зразумела, што гэта за інструмент, я таксама падрыхтавала для вас невялічкае відэа, як дзяўчынка, гэта турэцкі гурт, грае на такім барабане джэмбе і спявае. І таксама ёй дапамагае малады чалавек, які грае на інструменце падобным на цымбалы. Вось паглядзіце. Зараз будзе невялічкая заміначка, і мы з вамі паглядзім. Зараз мы нашу хуткамоўку звернём. І зараз з вамі паглядзім гэта відэа, як грае гэта дзяўчынка. Яна вельмі добра грае і вельмі добра спявае. Паслухайце, гэта таксама такая версія у нас народнай песні, але не беларускай, а турэцкай. Вось гэтыя цымбалы, турэцкія цымбалы. Гэта таксама улічныя музыканты, вулічныя музыкі. Яны граюць на вуліцы. А вось наш барабан, джембе. Афрыканскі барабан. Спадзяюся, што нейкая якасць гука ўсё ж такі у вас ёсць. Калі не, я прышлю гэтае відэа, можна будзе яшчэ раз праглядзець ужо са свайго смартфона ці камп'ютара. Вось можна праглядзець такі ж барабан джембе, скура. Это у нас быў невялічкі фрагмент. Поўнае відэа я вам зброшу у спасылку, і вы паглядзіце. А зараз будзе невялічка. Давайте зараз уже не будзе у нас замінкі, таму што наступная рубрика у нас будзе «Спяваем разам». Сёння назвала яе так, «Спяваем разам». Што мы з вами будзем спяваць? Будзем спяваць нашы любімыя песні. Я вам прапаную праспяваць песню нашу «Унда» з гуртом, яшчэ за ним гуртом. Гэты гурт нямецкі, з Нямецчыны, і называецца ён «Фаун». Яго шмат вельмі цікавых песень, і мы з вами праспяваем з гуртом «Фаун» зараз. І я буду вам дапамагаць. Словы мы можам праглядзець на экране. Зараз яны з'явяцца. Тут будзе шмат таксама музыкі, вы памятаеце? Але каб не іграць вам неякасна акампанемент, які вы не пачуеце, мы спяём з гэтай музыкай.
рыхтуемся. Это таксама прадстаўнікі вось гэтага стылю фолк-фьюжн мы с вами сёння гаварылі, і вы можете паглядзець іх канцэрты таксама ў Ютубе, таму што зараз шмат часу, каб гэта зрабіць. Гэта вельмі цікава. Зараз можете танчыць. А яшчэ пакуль ідзе пройгрыш нашай песні, я вас заклікаю рабіць цікавыя фотаздымкі з нашых прамых эфіраў. Сфотаграфіруйцеся, як вы праводзіце занятак, і дасылайце да нас гэтыя сообщения у директ, і мы добавим их в нашу ленту. А зараз мы рыхтуемся. Волна, унда. Onda tingit te abdutit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abdutit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abdutit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abdutit profunda seco de sonda. Tingit te abducit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abducit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abducit te in profunda seco de sonda. Onda tingit te abducit te in profunda seco de sonda. Я буду вам мешать, перешкоджать. Seco de sonda, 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 seco de sonda. Seco de sonda, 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 seco de sonda. Молодцы! Можно похлопать себе? А сейчас мы с вами продолжим рубрику, нашу с вами рубрику «Спеваем разом» и проспеваем с вами еще одну песню, якую мы спеваем и любим спевать на занятках, и недавно мы еще поставили
на яе танец. Таму дома можна таксама ўспамінаць гэты танец і танчыць, і рабіць фота, і дасылаць да мяне у Інстаграм, у нашу ленту я іх буду дадаваць. Давайце зробім гэта разам. Гэта песня «Месяцы дагорае». А словы можна паўтарыць, гледзячы на наш экран. Месяце дагорае, месяце дагорае, лёлюшки, лёлі, месяце дагорае. Пане парно походя, паньо побожедає, лёлюшки, лёлі, паньо побожедає. Что Києві дзвонять, нарнако говорять, лёлюшки, лёлі, нарнако говорять. Говорять, говорять про дівочую красу, лёлюшки, лёлі, про дівочую красу. Вспоминаем наш танец. Дявочая краса, пасето рублю каса, лёлюшки, лёлі, пасето рублю каса, пасето рублю каса, по тисячі сама, лёлюшки, лёлі, по тисячі сама. Місяце догорає, місяце догорає, лёлюшки, лёлі, місяце догорає. Дякую. Зараз невеличка у нас буде перемещение, рокировочка. Ну что, дорогие мои арцеечки, дякую вам за такой добрый заняток. І апошняя рубрика, яку сьогодні я назвала «Развітайка». Мы будем с вами развітватися на сьогоднішній день. Я вас запрошаю долучатися до прямого ефіра, до занятків у п'ятницю, які відбудуться так само у 16 годин. Ми з вами, невеличкий анонс зроблю, ми з вами поговоримо про вокальні мікрофони і як іми користатися співаючи. Я вам покажу, якими мікрофонами користуюсь я, як їх виконую, як я з ними співаю. І ми з вами проспіваємо з віртуальним мікрофоном. Ось такий у нас буде заняток, тому долучайтеся у п'ятницю о 16 годині тут, на сторонці Арацеєчка. Ось і, конечно, об'являємо такий невеличкий конкурс на лепшее фото з занятків, на самое смешное фото з занятків. Зробіть фото, як ви займаєтеся со мною онлайн, і дошліть його в директ, і ми зробимо такий конкурс на лепше фото, і хто переможе, той отримає невеличкий подарунок від мене.
І наприкінці, каб підняти вам настрой, я покажу вам ось таку газету. Це наставницька газета. Недавно тут з'явився артикул про нас з вами, про рацеечку. І сьогодні ось ця газета трапила до мене в руки менавіта ў газетным выглядзе. Яна смачно пахне бумагой, свежо напечатанной. И вот тут есть артикул про нас с вами. И тут усе наставники, які читають наставницьку газету, можуть прочитати про нас з вами. Дякую всім за заняток. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишите свої питання, коли вони є. Пишите коментарі, пишите їх менавіта в нашем инстаграме, нашей сетцы инстаграма. И задавайте свои пытанні и прапановы, что вы хотели. Назвы гэтых рубрик, яны таксама з'явяцца у актыўнай спасылкі на ютубе. Там можна будзе зайсці под відэа и націснуць кожную рубрику, калі нажаць на такой гадзіннічак, там будзе написан актыўныя тайм-коды. Можна перайсці будзе на кожны момант занятка по тайм-коду і яго паўтарыць. Або хуткамоўку, або паглядзець пра інструменты, або праспяваць песню онлайн. Дзякуй вам за ўвагу. Я таксама вас вельмі люблю і чакаю нашай сустрэчы. І запрашаю вас яшчэ раз у пятніцу на занятак о 16 гадзіне. До сустрэчы!